Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і нарэшце до нас далучылася, я кажу не толькі таму, што так вот склалася невялічкая затрымка па часе зараз, але і ўвогуле у нас тут склалася такая невялічкая пауза ў эфірах з-за розных абставінах, але нарэшце у нас з намі ізноўку юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Мацеевская. Добрый день, Ганна. Вітаю. Ну что ж, Ганна, давай мы пачнем са скандальнай тэмы, каб прыцягнуць увагу да нашага эфіра наших гледачоў, бо тут пэўны час таму узнік скандал с пашпартам Новай Беларусі. Ну, такі пашпарт не можа жыць спакойна, пастаянна трапляе ў нейкія скандалы. Але гэты скандал быў у тым ліку і, скажем так, спрычыніліся вы да яго. Я маю на ўвазе партызанка. Сітуацыя была наступная, калі хто прапусціў, што чалавек, які знаходіцца у Польшчы пад міжнароднай абароне, падаваў дакументы на аднаўленне, на працяг пластыку, на працяг вось гэтага дакументаў атрымання, і даклаў ці указаў, скажем так, у якасці доказа, там, дакумента, які можа яго верыфікаваць, пашпарт Новай Беларусі. Правда, толькі указаў, што вот пашпарт там Новай Беларусі, там відаць нумар гэтага пашпарта, скан яго не прыклаў, нічога такого, нічым больш яго не ілюстраваў. І гэтая сітуацыя, калі чалавек знаходіцца пад міжнароднай абаронай, у той же час у яго ёсць новы дзейсны пашпарт, ну, нібыта беларускі, насцярожыў польскіх чыноўнікаў, і яны распачалі праверку з гэтай нагоды. І гэтую сітуацыю адкаментавала партызанка, звярнуўшы увагу на тыя магчымыя, скажем так, праблемы, якія могуць узнікнуць. Ганна, далей вам слова. Як вы ацэньваеце ўсё развіццё гэтай сітуацыі? Зміцер любіць гарачыя тэмы. Ой, ну перадусім, я думаю, што вы кажаце, што гэта скандал ці там неяк так. Я б гэтага так не акрэслівала. Мне здаецца, што з гэтага насамрэч людзі самі зрабілі нейкую выснову такога кшталту. Роля насамрэч арганізацыі праваабарончых папярэджваць пра перадусім, канешне ж, прававыя рызыкі тых ці іншых дзеянняў, асабліва калі з'яўляецца ў сеціве заклікі кшталту трэба выкарыстоўваць масава, і ў гэтым ліку, у гэтым кейсе таксама былі такія заклікі. Ну і адпаведна, канешне, арганізацыі кшталту нашай павінны рэагаваць у такім, таму што гэта наша менавіта статутная мэта, каб менавіта падкрэсліваць і абараняць беларусаў у розных сітуацыях. Ну, перадусім, я не магу сказаць, што нешта і агулам, як мы і пісалі ў пасце, хопіць ужо там, не ведаю, нейкія спекуляцыі нам дапісваць нешта гэтага кшталту, мы нават пазначылі ў сябе, што наша мэта не ацэньваць праект, наша мэта даць прававой аналіз, ці нешта можа беларусам пагражаць з гэтага кшталту. І дабаўлю ўсё ж такі, і таму гэтая сітуацыя, мэта не ацэньваць гэтую сітуацыю, просто каб беларусы ўвогуле не ведалі, што з гэта можа здарыцца. Там насамрэч быў прыкладзены дакумент да гэтага апісання, яке вы Зміцер менавіта апісалі, таму што калі б не быў бы прыкладзены дакумент, насамрэч не было б гэтых праблемаў. І можа з гэтага трэба пачаць. Перадусім, беларусам, якія хочуць атрымаць міжнародную ахову, а потым менавіта атрымаць дакументы ў сувязі з ёй, нават калі у вас скончаны пашпарт, гэта не ёсць нейкі затык працэдуральны, каб атрымаць картку побыту. Таму перадусім першая рэкамендацыя, яна застаецца той же самой, то бок не трэба ні ў коім разе прыкладваць, і няма такога абавязку прыкладваць іншыя дакументы, не трэба яшчэ раз даказваць, што вам пагражае нейкая небяспека. Дастаткова проста скласці заяву аб тым, каб вы выдалі карту побыту. То бок не было такой патрэбы, каб прыкладваць гэты дакумент. Гэта першае. Па-другое, там, конечно, ёсць цікавыя высновы з копіі рашэння, якое было выдадзена.
Але да таго як гэта пракаментую, перадусім усё яшчэ рызыкі, пра якія мы казалі, яны застаюцца. Нягледзячы на вельмі дзіўныя каментары заяўніка, якому арганізацыя А дапамагла, Б, які таксама з'яўляецца ў тым моманце палітыкам. Таксама і мне не вельмі падабаецца, калі палітыкі стараюцца дыскрэдытаваць у медыа праваабарончыя арганізацыі. Гэта так не павінна быць, і мы ведаем прыклады з-за мяжы, калі так адбываецца, і да гэтага таксама заклікаю ставіцца з адказнасцю, так, да выдадзеных словаў, то ўсё роўна рызыкі застаюцца тыя ж самыя. Таму што на сённяшні момант міграцыя дала ў дадзеным кейсе, калі казаць пра дадзены кейс, міграцыя дала ацэнку толькі таму, ці не было вяртання ў Беларусь, так, ці не было нейкай так званага неабаснованага далейшага карыстання з міжнароднай аховы у выпадку, калі б чалавек, напрыклад, з'ездзіў у Беларусь. Тое, якія прычыны міграцыі ўзяла на момант разгляду справы, ніколі немагчыма даведацца, бо было таксама такое пытанне ў чаціку рэфарматараў. І рэфарматарак. Так. О, дзякуй, я сябе рэфармую, карацей. Немагчыма даведацца, таму што орган высылае толькі запытанне. То бок мы не ведаем ніколі, калі ён дасылае сваё дадатковае пытанне, якой логікай ён кіруецца, што яму дакладна не спадабалася. Але орган міграцыйны, гэта самае галоўнае, ён не выдае ніякай кваліфікацыі з пункту гледжання крымінальнага права. То есть толькі на сённяшні момант орган ацэніў рызыкі таго, ці чалавек, умоўна кажучы, як он карыстаўся якой логікай у рашэнні, ці чалавек ездзіў, напрыклад, у Беларусь, калі ездзіў, то лагічна, што, магчыма, яму ўжо не патрэбна міжнародная ахова. Але асобным производствам, і гэтага не можа рабіць міграцыя. Міграцыя можа толькі перадаць далей звесткі. Асобным производствам можа быць менавіта пачатак крымінальнага производства, якога я не зычу, не гледзячы на ўсе каментары ў пабліку, не вельмі класныя, і якія яшчэ раз хачу заклікаць. Я не лічу, што гэта добрая спроба камунікаваць. Не гледзячы на гэта, можа пачацца асобная крымінальная справа. І тады сітуацыя, то бок тое, што раз міграцыя цяпер па выніках праверкі, ці чалавек ездзіў у Беларусь, выдала рашэнне станоўчае, каб не забіраць міжнародную ахову, гэта не пазначае, што да гэтага рашэння орган не можа вярнуцца яшчэ ў будучыню. І ў будучыні ён можа яшчэ раз да гэта вярнуцца, не дай Божа, і таксама пасля ўжо, напрыклад, нейкага выніку крымінальнай справы. Таму усе рызыкі, пра якія мы казалі, перадусім мы рызыкі казалі пра ўсе так званыя ў Польшчы сімвалічныя дакументы, не толькі пра пашпарт Новай Беларусі, гэта могуць быць іншыя дакументы, якія людзям могуць узбрэсці ў голову, каб імі карыстацца. Вось, ці тут быў скандаль, адразу хачу пазначыць. Неяк, калі пашпарт сам заяўляе пра тое, што нельга гэтым дакументам карыстацца ў нейкіх абставінах, якія можна было б пашырыць насамрэч, то гэта не скандаль. Але калі правазащитная арганізацыя кажа пра тое, што карыстацца гэтым дакументам нельга, то гэта ўжо становіцца скандалем. Ну, цікавая сітуацыя. У дадзеным выпадку, Ганна, вот я буду цябе папраўляць, што вот як прагучала, то бок і ты праўду кажаш, што як праваабарончыя арганізацыі казалі, што ўсё ж такі гэта такі не то што дакумент, гэта сімвалічны дакумент, гэта в прынцыпе не сапраўдны дакумент, і з гэтым пагаджаюцца і той орган, скажем, там, які выдае гэты дакумент, он кажа, это сімвалічны дакумент, ім нельга карыстацца. Вот, но калі ўзнікла гэтая сітуацыя, і вы у нас у эфіры у тым ліку казалі, вы дрэнна тлумачыце атрымальнікам гэтага сімвалічнага дакумента, што ім нельга карыстацца. Ну так сказалі, што нельга карыстацца. Нет, вы нельга ім дрэнна яго гэта ўсё адно тлумачыце, нельга даводзіць. Трэба, умоўна кажучы, як вы памятаеш эту гісторыю, у інструкцыі прапісаць, што у мікрахвалёўцы кошку сушыць не можна. Вот, до такой ступені. Калі сказалі чалавеку, а чалавек, я не знаю, можа так вырашыў, што можа зрабіць орган?
Я не працую на пашпартны стол, так, але тое, ці можна зрабіць лепшую гэтую аднатацыю, інструкцыю, я таксама не бачу прычыны. Я не бачу праблемы адрэагаваць на гэты кейс кшталту, што гэта добрая нагода, каб людзям яшчэ раз прапісаць. Тым больш, што заяўнік ўсё роўна заклікае далей у пабліку, каб людзі актыўна выкарыстоўвалі гэты дакумент. Прычым не толькі ў міграцыях, бо я лічу, што ў міграцыі гэта ўвогуле, можа, як вы кажаце, інструкцыя для чайнікаў, але часам трэба напісаць інструкцыю для чайнікаў, бо мы ж таксама нічога не пісалі на гэты конт, пакуль не здарылася канкрэтная сітуацыя. Ну а калі яна здараецца, то гэта пазначае, што ўзровень прававой асведамлёнасці ў грамадстве ён нізкі, так, гэта першае. Другое, што нават пасля гэтай сітуацыі ўсё роўна ёсць заклікі, хіба што самая такая неачвісты па-польску Невідавочная. відавочна, дзякуй. Сітуацыя гэта карыстанне насамрэч не ў міграцыйных структурах, якія найбольш государственныя, так, але, напрыклад, у некаторых банках, у таксама гасцініцах, на перасячэнні мяжы ў краінах еўразвязу, што можа здавацца такім, ну, няма фізычнай мяжы, альбо, ну, гэта ж банк, гэта ж не государственная інстытуцыя і так далей. А насамрэч сэнс усяго гэтага, прынамсі, нашага камуніката, гэта каб людзям патлумачыць, то бок па сутнасці зрабіць за кагосьці працу, прынамсі ў польскай юрысдыкцыі. Калі гэтым дакументам можна карыстацца, і таксама каб людзі не прыпісвалі, што ўжо мець пашпарт Новай Беларусі ў кішэні, што гэта угалоўна наказуема і так далей. Не, гэта неправда. Гэты пашпарт можна набываць у мэтах, якія менавіта служаць менавіта за забеспячэнне такіх, ну, скажем так, патрыятычных мэтаў, ну, то бок, каб яго мець, каб быць часткай як бы дэмакратычнай супольнасці, дыяспары і так далей, але гэта не пазначае, што ў дадзенай юрысдыкцыі можна яго запускаць у прававы абарот. І калі нават у інструкцыі стаіць, што нельга яго выкарыстоўваць на мяжы, гэта не пазначае, прынамсі, дасловна з інструкцыі, што яго нельга выкарыстоўваць у банку, альбо што яго не можна выкарыстоўваць у государственных органах. Таму ці гэтыя камунікаты могуць быць лепшымі? Так. Ці гэтая нагода магла быць такой сітуацыі, і прынамсі камунікацыйна, каб таксама гэта так зрабіць? Я таксама лічу, што так. Вось, таму высновы насамрэч яны застаюцца тыя ж самыя. Вось, таму сочым за сітуацыяй, як бы, ну, я зычу гэтаму чалавеку ўсё роўна, каб яго сітуацыя скончылася добра, але з яго кваліфікацыямі і выказваннямі абсалютна не пагаджаюся. Асабліва, што ён цяпер дзейнічае ў публічным полі, з'яўляецца палітыкам, кандыдуе ў дэмакратычных сілах у структуры. Ну, палітыкі ўсё ж такі павінны быць адказнымі, калі ўжо мы так кажам. Таму гэта мы ўжо не кажам пра, як вы кажаце, Змізер, як пра ўзровень чайніка, так? Палітыка — это таксама адказнасць, таму трэба ўмець таксама яе перадусім браць на сябе, па-другое, адпаведна камунікаваць. Вось, гэта такое прадстаўленне. Ну, то бок, сапраўды, хоць гэтая гісторыя, ну, на дадзеным этапе, бо толькі што Ганна сказала, што можа быць не выключана, прынамсі, што тое ці іншае развіццё гэтай сітуацыі яшчэ можа быць, але на дадзеным этапе гэтая гісторыя нібыта скончылася добра. С аднаго боку, з другого боку, мы пачулі вось гэтыя рэкамендацыі яшчэ раз. Ты можаш мець гэты пашпарт, але не трэба у пэўных установах спрабаваць з дапамогай яго атрымаць нейкія паслугі, там ці то банкаўскія, ці то памежныя, ці то яшчэ будь-якія, бо могуць узнікнуць праблемы. З іншага боку, мы працягваем чуць ад пэўных палітыкаў ці там грамадскіх дзеячоў, што нам трэба гэты пашпарт, каб яго легітымнасць падвысіць, спрабаваць, ну, у пэўных там момантах ім карыстацца. Ну, то бок гэта не вельмі небяспечныя такія заклікі. То бок я так зразумеў вашу. Так, абсолютно так. Я не падзяляю заклікаў выкарыстання пашпарту, ну, прынамсі, у польскай юрысдыкцыі, напэўна, за якую магу адказваць, у установах, прычым не толькі государственных, але таксама у частных установах. І нават, як мы давалі прыклад, нават заключэнне, карыстанне у такім дакументам пры заключэнні договору найма кватэры, напрыклад, гэта таксама падпадае пад менавіта рызыка крымінальнага кодексу. І
і гэтая рызыка рэальная, ці яно зразумела, што пры выкарыстанні ў государственных установах яно выжэйшая магчымасць, што з гэтым можа нешта старыцца. Пры прыватных, напрыклад, нейкіх нават рэляцыях, так, то зразумела, што гэта рызыка ніжэйшая, але і гэта не пазначае, што яго няма. Так, таму як бы так абсалютна. Застаўляю усе рэкамендацыі, які былі дагэтуль такія ж самыя. Ну что, так что можно там вінаваціць партызанку юрыстаў. Выбачайце, у выбары ў каардынацыйную раду можна выкарыстоўваць. Нават скажу больш, мяне пыталіся, я сказала, што можна, не бачу. О, бачыце, а выбары каардынацыйнай рады таксама адбываюцца у тым ліку і ў польскай юрысдыкцыі. Я думаю, што гэта міжгалактычная больш юрысдыкцыя, калі глядзець на міжнацыянальныя ввогуле удзел таксама у КР. Так. Ну правильно, тому что в Беларусь это космос, вот мы как бы чаму тут міжгалактычная, зразумела. Але да, вот нягледзячы на тое, што і партызанку юрыстаў Ганну асабіста там абвінавачвалі ў тым, што яна перабольшвае небяспеку, што можа быць накідвае там, а можа ўвогуле мае нейкія на мэце знішчыць пашпарт новай Беларусі, то гэта ну не зусім так. Юрысты, а тым больш праваабаронцы, яны просто папярэджваюць пра магчымыя рызыкі, якія ну як у выпадку з дыназаўрам могуць быць, конечно, а могуць і не быць, але лепей не сустракаць іх. Ну так, это мне нагадвае, калі людзі мяне пытаюцца пра нумар тэлефона, я кажу у прыватных, канешне ж, мэтах, я кажу, даю вам нумар тэлефона, але маю надзею, што вам не трэба будзе карыстацца, менавіта таму, што ну вельмі часта, прынамсі, у якіх абставінах людзі бяруць нумар тэлефону, гэта менавіта для сітуацый, якія патрабуюць сур'ёзнага ўмешальніцтва менавіта юрыдычнага, таму ці як бы у лекара і так далей, і так далей. Таму дай Бог, каб гэтая сітуацыя не мела далейшага развіцця і гэтага зычу, але калі будзе мець далейшае развіццё, то канешне гэта будзе не вельмі добры, насамрэч не вельмі добры знак для ўсіх нас насамрэч. Ганна, давай про пашпарт, але про сіні беларускі пашпарт дзяржавы Беларусь у тых людзей, якія былі прымусова дэпартаваныя з Беларусі, каму там нібыта пашчасціла апынуцца за мяжой дэпартаванымі, але з пашпартам, і тут іх чарговая такая сюрпрыз, падаруначак вельмі непрыемны ад рэжыма, калі яны анулююць гэты пашпарт. Я вось размаўляў з Алесем Беляцкім, які даведаўся пра гэта ануляванне, знаходзячыся па-за межамі Польшчы ўвогуле, быў там на сустрэчах на міжнародных інстытуцыях, але вот і тут такая навіна. Як ты ўвогуле, як юрыстка, ацэньваеш такія дзеянні рэжыму, і што рабіць чалавеку, наколькі гэта крытычна для чалавека, ну які і так уже знаходіцца за мяжой, які дэпартаваны, ну які уже, я так разумею, у любым выпадку падаўся на легалізацыю, і вот такое. Ну слухайце, ну перадусім гэта безумоўна, для мяне гэта прыклад транснацыянальных рэпрэсіяў. Нема тут ніякага сумнёва, што гэта парушэнне базавых правоў таксама грамадзяніна ў дадзеным выпадку. І ўвогуле тое, як гэта адбываецца, гэта я ўжо не хачу там улізаць у дзебрі і беларускага заканадаўства і так далей, але гэта, канешне, такая, я гэта называю падлянка. Падлянка ў дачыненні да людзей, і, канешне ж, гэта я пагаджаюся таксама з як таксама выдача гэтага дэкрэта аб абмежаванні выдачы беларускага пашпарту перадусім за мяжой, таксама ў дадзеным выпадку такое ануляванне беспадстаўнае гэтых дакументаў, гэта, канешне ж, прыклады транснацыянальных рэпрэсіяў. Ну і ці гэта адбіваецца на людзях? Канешне, так. 100%, і тут ёсць шмат пытанняў, і я, можа, нават прывяду напрыклад, да польскай сітуацыі, таксама буду рада абмеркаваць сённяшнія выклікі з падарожным дакументам, таму што першае, што людзі думаюць, гэта падарожны дакумент, так, як замена пашпарту. Ну, перадусім, я б, можа, так казала бы. Моя рэкамендацыя як
чалавека, які не проста дзейнічае ў грамадскім інтарэсе, а вельмі часта суправаджае людзей у іх індывідуальных кейсах, так, як прадстаўнік законны, а не проста праваабаронца. Я перадусім раіла б карыстацца з гэтай базы спраўджэння пашпарту толькі тады, калі вы ў дадзенай юрысдыкцыі ўжо зробіце свае базавыя рэчы. Ну, каб не было такога, што вы публічна заанонсілі, што ваш пашпарт ануляваны, таму што вы пра гэта даведаліся, а вам добра было падчыніць заўтра банкаўскі рахунак, так? І каб не было такога, што вы карыстаецеся дакументам, заведама ведае аб тым, што ён ужо не дзейсны. Гэта такая першая прапанова. Я разумею, што ёсць заўжды жаданне пра гэта казаць, і гэта правільна, і трэба казаць, але перадусім заўжды трэба падумаць пра сябе, дзе мы знаходзімся, у якой сітуацыі знаходзімся, таму што тэхнічна, нават калі глядзець, я адразу кажу, у міжнародных зносінах вельмі часта ёсць прававыя так званыя дзіркі. Мы іх называем legal gaps, так, то бок сітуацыі, у якіх, ну, як бы дзесьці можа нават пашчасці, дзесьці штосьці, але калі глядзець нават вось на ваш вот гэты апісаны выпадак, ну то ў тэорыі Алесь Бяляцкі не меў права перакрочваць як бы мяжу, так, канкрэтнай краіны, таму што яго пашпарт быў недзейсны. Другое асобнае пытанне, ці штосьці з гэтым зробяць дэмакратычныя краіны, гэта асобнае пытанне. Але калі мы кажам проста пра рэальнае патрабаванне законаў еўрапейскага звязу, то ў дадзеным выпадку закон патрабуе, каб пры перасячэнні мяжы у чалавека быў дзейсны пашпарт альбо іншы падарожны дакумент. І калі мы не маем гэтага дакумента і нейкім чынам станецца вядома аб тым, што дадзены дакумент не дзейсны, то перадусім узнікае рызыка таго, што мы парушаем менавіта міграцыйныя законы шэнгенскага кодэкса, так, і таксама нацыянальных законаў аб міграцыі, якія тычацца менавіта базавых дакументаў, якія трэба мець, каб уехаць у дадзеную краіну. Таму сітуацыя не вельмі добрая, калі тое, што з ёй можа здарыць, што рызыка, яна даволі невялікая, таму што, ну, як у выпадку Алеся, ну, няма ж такой аўтаматычнай сінхранізацыі дадзеных, таму як бы нават калі б ён перакрочваў мяжу, ёсць вялікая рызыка, што ніхто б нават не зразумеў бы, ці гэты пашпарт дзейсны, ці ён не дзейсны, асабліва калі ў ім няма біяметрычных дадзеных і так далей. То есть гэта могуць быць яшчэ ўсё яшчэ пашпарты старога абразца. І як бы сама па сабе аўтаматычная перадача дадзеных, яна як бы не адбываецца. Але ну, мы не ведаем аб іншых рэчах, якія можа рабіць рэжым, каго ён там інфармуе, якія краіны ён можа паінфармаваць. Не хачу там падказваць дзеяння таксама рэжыму, як можна яшчэ нападляць, але перадусім не раю карыстацца таксама такім дакументам за мяжой, калі вы асабліва ведаеце пра тое, што ён не дзейсны. Ну і цяпер што рабіць, напрыклад, у такіх юрысдыкцыях, як Польшча ці Літва? Ну, у тэорыі, канешне, ёсць адпаведнік вось так званага альбо пашпарта замежніка, падарожнага пашпарту, альбо для тых, хто мае статус уцекача, гэта адпаведна так званы бежанскі пашпарт, так яго называюць, клічуць у сярод людзей найчасцей. Вось, ён таксама насамрэч падарожны дакумент, але выдадзены пад Жэнеўскай канвенцыяй. Ну і вось тут ёсць наступнае пытанне. Часам людзі пытаюць, ну, перадусім, каб мець жэнеўскі дакумент, з ім меншая праблема насамрэч, але трэба ўжо дагэтуль мець статус уцекача. Не ва ўсіх дэпартаваных палітвязняў ёсць на сённяшні момант статус уцекача. Больш за тое, сама дэпартацыя не аўтаматычна не пазначае, што яны кваліфікуюцца на статус уцекача. А бяручы пад увагу польскую практыку, напрыклад, гэта 10% толькі заяўнікоў з пазітыўнымі рашэннямі маюць статус уцекача. Ну і тады можна разглядаць з сітуацыю, звязаную з падарожным дакументам у Польшчы. Але тут ёсць свае танцы з бубнам. У тэорыі наш закон адпавядае гэтай сітуацыі, бо ён кажа пра дзейнасць пашпарту, але дагэтуль гэтая норма была выкарыстоўвана выключна, калі дзейнасць пашпарту, якая аказана ў пашпарце, што яна з'яўляецца як бы вось да гэтай даты, так? А ў нас сітуацыя іншая. Сама папера пашпарту, яна дзейсная, але улады ўжо Беларусі не прызнаюць гэты пашпарт. Ну і цяпер, калі мы глядзім з пункту гледжання польскай практыкі, каб казаць па-чалавечаму, а не па-юрыдычнаму, польскім органам цяпер трэба раздупліцца. І таксама выйсці крыху з зоны камфорту, таму што ніхто з палітвязняў не можа прадставіць нейкі дакумент, найлепш апасціліраваны, у якім будзе сказана,
аб тым, што дакумент ўжо уневажнёны па-польску, так? То бок адзінае, што чым распалагаюць палітвязні, гэта скрын. Так, скрин вось гэтага выцяжкі з рэестра, карацей. Вось. І што гэта пазначае? Што паколькі гэта ўжо не ўцікацкая працэдура, а іншая працэдура для тых, хто мае, напрыклад, статус дадатковай аховы ці іншыя віды на жыхарства, гэта трэба прыкласці усе тлумачэнні такіх дакументаў. Я вельмі раіла бы прыкладаць таксама свае ўласныя тлумачэнні на польскай мове, каб не трэба было іх перакладаць. Таксама лепш заручыцца нейкай дапамогай праваабарончых арганізацыяў. Можна нават некалькі, найлепш, каб сярод іх была нейкая польская арганізацыя у тым ліку. І трэба гэта індывідуальна даказваць. А чаму я кажу пра гэта раздупліцца? Таму што можам асобна пагутарыць наконт таго, якая цяпер з'яўляецца практыка, што не ўсе беларусы цяпер могуць атрымаць польскі падарожны дакумент, асабліва калі яны яго згубілі. Вось, і палякі не выдаюць гэты дакумент. І гэта ўжо масавая праблема, гэта ўжо мы кажам пра дзясяткі такіх кейсаў на сённяшні момант. І таму я шчыра кажу, што я не кажу, што гэта немагчыма, але гэта не будзе так, што мы прынясем скрын, альбо напішам на паперцы. Прынамсі, я закладаю, што лепш гэта патлумачыць лепш, таму што ёсць рызыка таксама адказа негатыўнага на такую просьбу, без скрына, з тлумачэннямі альбо нават з адным скрыном. Таму я раю такія кейсы падрыхтоўваць больш абгрунтавана і таксама далучаць дадатковыя дакументы. Вось, але пытанне, якое, напэўна, ёсць у шмат каго, гэта што рабіць з дакументамі, якія былі падпісаны, асабліва даверкі розныя, якія былі падпісаны асобамі, у якіх не дзейсны пашпарт. Ну і тут усё будзе залежыць ад таго, калі была падпісаная дадзеная, напрыклад, даверанасць. Калі яна была падпісана ў момант, калі пашпарт быў яшчэ дзейсны і чалавек карыстаўся гэтым пашпартам, а не нейкай картай побыту ці іншым ВНЖ, то такая даверанасць, яна валідная, то бок яна дзейная. Я не кажу пра тое, што ўлады ў Беларусі не могуць тут рабіць нейкай замінкі, але перадусім з пункту гледжання класычнага цывільнага права гэта дзейсны дакумент, дзейсная даверанасць. Нават калі потым постфактум ужо анулявалі дакумент, ці чалавек атрымаў новы дакумент, неважна. Яна на момант менавіта здзелкі, то бок на момант даверанасці выдачы, яна была важная. Тое ж самае тычыцца польскай юрысдыкцыі, і тут няма адрозненняў. Але калі б здарылася б так, што нейкая была падпісана даверанасць, напрыклад, у польскага натарыуса, чалавек скарыстаўся гэтым дакументам, каб яго, напрыклад, перадаць у Беларусь асабліва, а ён ужо на момант вось гэтага падпісання ўжо быў недзейсны, то ёсць рэальная рызыка таго, што дадзеную даверанасць могуць прызнаць недзейснай, і гэта па сутнасці будзе лагічна, таму што на момант заключэння вось гэтай даверанасці чалавек не меў пашпарту, не меў дакумента, які мог бы яго легітымаваць, на які спасылаецца натарыус. Таму так, тут падлянка ёсць. Вось. Таму такія вось заключэнні. Ганна, не так шмат часу у нас. Слухай, я думаю, што ты сочыш за тым, як легалізуюцца тыя палітвязні, якія былі патрапілі ў Польшу у апошніх групах, і нягледзячы на тое, што зараз працэсы вось гэтыя легалізацыі, там атрымання рашэння, дакументаў, усяго астатняга вельмі расцягнутыя па часе, для Польшчы, бо ў параўнанні з іншымі краінамі это, конечно, все одно, але тым не менш расцягнутыя па часе, але для іх нібыта працэсы паскораныя. Сапраўды так, наколькі гэта можа паўплываць на тое, што ўвогуле для беларусаў будуць нейкія змены і хутчэй пачнуць дзейнічаць працэсы легалізацыйныя? Я думаю, што гэта было больш выключэнне для гэтай канкрэтнай групы, і гэта зноўку ж, гэта ж все залежыць ад таго, якое рашэнне получыць хутчэй. Добра, калі яно пазітыўнае, получыць яго хутчэй. Але, на жаль, магу сказаць ужо афіцыйна, што ўжо сярод з адных з кейсаў, дзе была менавіта нямецкая віза, ўжо афіцыйна ўлады Польшчы выдалі ў першай інстанцыі дублінскае рашэнне. Таксама і ўжо гэта публічная інфармацыя, як паведамила адна з былых палізняволеных з іншых хваляў. Таксама, на жаль, гэтыя людзі, не гледзячы на аж не хочацца казаць, а я ж казала, Зміцер, так? Бо заўжды, калі так кажаш, насамрэч
гэта не пра тое, што ёсць нейкая асалода ад гэтага, няма асалоды насамрэч, таму што вынік негатыўны. Таксама атрымалі такое рашэнне іншыя палізняволеныя. Просто я кажу пра тое, каб мы адказна ставіліся да абяцання ў дачыненні да палізняволеных, таму што калі няма вось такой 100% гарантыі праверкі, лепш не казаць у пабліку, як гэта адбывалася, асабліва ў мінулым годзе, што палітвязні іх не закране дэпартаваных палітвязняў Дублінскае соглашэнне, так? І на жаль, тое, што я бачу ў дачыненні да польскай міграцыі, няма ніякага, то бок я з аднаго боку, я, канешне, кажу, што пра гэта трэба казаць, і добра, што ёсць намаганні, і трэба за гэта змагацца. Вось, але мінус таго, што гэтыя змаганні, яны, на жаль, пакуль што яшчэ не прыносяць у сферы адвакацыі, яшчэ пакуль што не прыносяць тых вынікаў, якія хацелася б. На сённяшні момант у нас толькі ёсць пазітыўныя рашэнні ў юрыдычным трэку у ваеводскіх адміністрацыйных судах. Менавіта, магчыма, нашы гледачы сачылі за кейсам Алеся Папковіча. Вось, хутка будуць наступныя палізняволеныя. Вось, магу таксама паведаміць, што ўдалося атрымаць пазітыўнае рашэнне па Дубліну для мамы аднаго з палітвязняў, якая ўжо ва ўзросце, і ў гэтага палітвязня ўжо нарадзілася дзіцё тут у Польшчы, і яны былі вельмі застрэсаваныя тым, што маму могуць накіраваць да іншай краіны і ў развяза, менавіта да Чэхіі. Вось, і гэтую справу нам удалося выйграць у другой інстанцыі, таму яна нават не дайшла да суда, таму гэта супер. Але мы ведаем пра, на жаль, такое, што некаторыя гэтыя кейсы, яны маюць негатыўны аспект, але тым не менш, тое, што ёсць намаганні, гэта супер. Я заўжды лічу, што трэба прасіць больш. Таму тое, што была такая рэакцыя, каб хутчэй, і сапраўды некаторыя кейсы разглядзелі ўжо хутчэй, таму што на сёння сярэдні час чакання гэта каля 11-12 месяцаў, і калі разглядаюцца гэтыя справы хутчэй, гэта супер, таму што асабліва, калі ў людзей няма пашпарту, калі ў людзей няма дадатковых дакументаў, яны не могуць нават нікуды паехаць. Гэтыя людзі часам яны моцныя галасы ў міжнародным асяроддзі таксама. І таму, акрамя тых, хто мае грамадзянства іншых краінаў, то гэта сітуацыя, канешне, ім блякуе магчымасць казаць пра сітуацыю Беларусі, казаць пра сітуацыю з правамі чалавека, казаць пра умовы утрымання беларусаў у турмах, у вязніцах беларускіх. Гэта, канешне, шкада, што іх няма такой магчымасці, бо вы самі ведаеце, як прадстаўнік сферы медыа, а в тым, што ўвага, яна найчасцей, вось, яна у першыя дні, а ўжо потым, канешне, гэтая ўвага крыху яна губіцца. Вось, таму тут хацелася б, каб яны сапраўды мелі такі шанец. Вось, і я маю надзею, што ўжо хутка усе, хто аплікаваў у Польшчы, атрымаюць гэтыя дакументы, але яшчэ гэта не поўная група на той момант, які ім невядома. Ну і от калі уже закранули гэты пашпарт падарожніка, так званы, з'явілася інфармацыя, што нібыта зрушылася нарэшце з мёртвай кропкі гэта рашэнне пра тое, каб тэрмін дзеяння яго працягнуць. Наколькі гэта рэальна? Гэта заўжды рэальна. Толькі пытанне, як мы казалі з самага пачатку. Вось пакуль не украінскае пытанне не ўладкуюць, за нашае беларускае ніхто сядаць не хоча. Хаця па сутнасці, у чым праблема, каб прапіхнуць некалькі дадатковых нормаў менавіта ў праект змены закона, так? Я не бачу гэтай праблемы. Таксама, як упісаць і ўжо вырашыць канчаткова, бо ўсё дурымся, насамрэч, праз тое, што хтосьці леніцца паспрабаваць гэта пралябаваць менавіта ў Сейме пытанне дадання да польскага падарожнага дакументу статусу дакументу, які пацвярджае асобу, так? Бо весь гэты замес з банкамі ніколі не было такога замесу і цяжкасці з зялёным паспартам, то бок ТЗТЦ, пра які пішуць. Раней таксама на яго адчынялі банкаўскія рахункі, потым ужо проста нават не сам гэты дакумент, а больш патрабаванне умоваў працы, то бок працоўных дамоваў стварыла такую праблему і бар'еру насамрэч. Але раней прызнавалі банкі гэты дакумент, таму што у яго ўпісана, што ён з'яўляецца дакументам, які пасведчвае асобу. А тут не. І таксама пытанне, канешне, пытанне тэрміну дзеяння, яно, на жаль,
крыху больш комплексна, ніж толькі ў змяненні ў законе, бо трэба зрабіць гэты дакумент біяметрычны. Ну і вось у гэтым менавіта колькі просім, за кожным разам просім, і за кожным разам нас кормяць казкамі. То бок тут я нічога не магу сказаць, напрыклад, кепскага ў дачыненні да людзей ці палітыкаў нашых, якія стараюцца лібаваць гэтае пытанне, таму што гэта не па іх старане такая сітуацыя, гэта старана больш па польскім боку, і польскі бок заўжды кажа, што ён разумее, што гэта таксама ему мінус, часам кажуць пра 2 гады, часам кажуць пра 3 гады, потым знову пра 2, потым знову пра 3, але карацей крыху нас купляюць такімі казкамі. Вось, таму гэта заўжды нагода, каб пра гэта казаць, але гэта яшчэ не прычына, каб вось сама гэта хваля дэпартацыі, гэта яшчэ, на жаль, не прычына, каб увадзіць гэты дакумент, таму што ён тычыцца, і калі мы кажам пра палізняволеных дэпартаваных, гэта 0, некалькі там дзесяткаў ці соцень адсотак усіх заяўнікоў, таму што у Польшчы гэты дакумент атрымоўваюць не толькі дэпартаваныя палітвязні, а і проста палітвязні, а і проста рэпрэсаваныя беларусы, якія маюць міжнародную ахову, і таксама ўсе беларусы, якія з'яўляюцца нават проста эканамічнымі мігрантамі, якія нават прыехалі проста, умоўна кажучы, зарабляць грошы, яны таксама кваліфікуюцца, каб атрымаць гэты дакумент таксама, напрыклад, каб не выязджаць у Беларусь, бо хтосьці працуе, напрыклад, на цірах, так? Гэта таксама магчымы варыянт. Таму гэта яшчэ, на жаль, не аргумент адвакацыйны, але гэта не пазначае, што яго не трэба ўсё яшчэ пушыць. Некаторыя аргументы, на жаль, займаюць час, каб іх прапушыць. Дзякуй вялікі. На сёння развітваемся, тэма яшчэ засталося, конечно, але спадзяюся, што неўзабаве сустрэнемся і да нас далучыцца наша саўдзельніца, спадарыня Колесава-Гудзіліна, якая мае шмат працы і не можа вось апошнім часам далучацца да нашых стрымаў. Нам яе не хапае, хоць мы і спраўляемся з Ганнай, але тым не менш. Ганна, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі была юрыстка, сузаснавальніца дабрачыннай ініцыятывы партызанка Ганна Маціеўская. Калі патрэбна дапамога, кансультацыя ці яшчэ што-небудзь, то, калі ласка, партызанка, тэлеграм-канал, спасылачка ёсць у нас у апісанні, пішыце у бот. Ну і, дарэчы, калі ёсць такая магчымасць, можаце падтрымаць працу партызанак. Дзякуй вялікі яшчэ раз, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй.